Сярод турыстаў, ды і проста закаханых у свой горад жыхароў існуе меркаванне, што кожная кропка на карце мае свой густ. Вулічная ежа — гэта неад'емная частка гарадскога асяроддзя. Фудтракі, цялежкі і прычэпы вабяць пешаходаў сваёй даступнасцю. На выходные очень много людей берут мороженое. Вот, очень здесь жарко, особенно когда люди идут на теплоход, они берут в стаканчиках себе мороженое, накладывают такие большие горки и вот идут на теплоход. Рушыць за сваім пакупніком можна і на фудтраке, аўтамабільным фургончыке, у якім ёсць усё неабходнае ад халадзільніка да пліты для прыгатавання простых страў. Геаграфія гэтага кафе на колах — уся Брэсцкая вобласць. У гандлёвай справе ён ужо больш за 3 гады. Это конкуренция, конкуренция большая. Надо здесь смотреть и за ценами, и за ассортиментом. Но это востребовано, да. Это людям это нравится, и людям это нужно. Блізкасць выцягнутай рукі прымушае гараджан выстройвацца ў чаргу за хлебам у 30-градусную спякоту. Здесь просто более, может, свежий. Ну, идешь по дороге, как-то мобильно, быстро. У гэтым сезоне пачалі працаваць па горадзе 42 аб'екта на колах. У прыватнасці, выдадзены дазвол на 27 кропак продажу хлебнага квасу. Займець люднае, а значыць, прыбытковае месца для свайго бізнесу можна толькі праз аўкцыённыя таргі. Начальная цена может быть достаточно минимальная, это в зависимости от кадастровой стоимости центра города либо окраина, а будут уже бороться победители, и цены бывают, достигают достаточно до высокого уровня. Сегодня есть необходимость обеспечения фудтраками, это, скажем, приготовление хот-догов, пиццев, блинчиков, ну, различных сдобных кулинарных изделий. Тэрмін і умовы захоўвання, таварнае суседства, чысціня абсталявання, інвентара і нават прылеглай тэрыторыі. Кантроль за бяспекай праводзяць санітарныя службы падчас маніторынгаў і абследаванняў, а таксама пры паступленні скаргаў ад спажыўцоў. При выявлении нарушений санитарно-эпидемиологического законодательства в адрес руководства субъектов хозяйствования направляются предписания об устранении нарушений и рекомендации с последующим их контролем. При неустранении выявленных нарушений направляются ходатайства о привлечении виновных к дисциплинарной ответственности, а также предусмотрена административная ответственность. Да тысячагоддзя Брэста застаецца ўсё менш часу. Парадаваць гараджан і здзівіць турыстаў арыгінальнымі ідэямі вулічнага абслугоўвання — гэта тое, што трэба Брэсту, запэўніваюць гарадскія ўлады. Мы сегодня стараемся, чтобы торговля соответствовала современным формам. И мы, конечно, будем приветствовать, если будут приходить субъекты хозяйства со своими какими-то новыми изюминками, с какими-то фишками. Это будет только, скажем, украшать наш город. Крысціна Пратасавіцкая, Раман Філюціч, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».